На сувязі з Путіним і готовы сустрэцца з Зеленскім. Лукашенко сочыць за ядравымі вучэннямі. Агенты КДБ ГРУ пад дыпламатычным прыкрыццём. Белпол раскрыў шпіёнскую сетку афіцыйнага Менску. І беларускія спартоўцы пад дзяржаўным сцягам вяртаюцца на міжнародныя спаборніцтвы. Гэта аб'ектыў. Анастасія Русецкая. Вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Падтрымаць бязвінна асуджаных. Да Дня салідарнасці з беларускімі палітвязнямі ў розных краінах свету праходзяць акцыі. Дата абраная невыпадкова. Менавіта ў гэты дзень, 5 гадоў таму, у калоніі загінуў актывіст Вітольд Ашурак. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна», сёння ў Беларусі 841 палітзняволены. Многія былыя палітвязні ва ўразлівым становішчы, без працы і паўнавартаснай рэабілітацыі. Марыя Сысой. У Варшаве беларускія праваабаронцы і актывісты прыйшлі да будынку прадстаўніцтва Еўракамісіі ў Польшчы, каб прыцягнуць да праблемы беларускіх палітвязняў увагу еўрапейскіх палітыкаў і польскага грамадства. Прайшло амаль 6 гадоў з падзею 2020-го, а ў спісах палітзняволеных дагэтуль сотні і сотні прозвішчаў. Арганізатары варшаўскай акцыі падкрэсліваюць, улады добра хаваюць маштабы рэпрэсіяў, што адбываюцца ў 67 пенітэнцыярных установах краіны. У СІЗА нумар 1 сидзіць более 600 чалавек па справе Гаюна. Яны ўсе будуць асуджаны на хатнюю хімію да 4-5 гадоў. Сітуацыя толькі пагаршаецца, таму што праваабаронцы не могуць прызнаць чалавека, які быў меней 2 месяцаў у СІЗА, і атрымаў хатнюю хімію як палітычна заволенага чалавека. Для Дня салідарнасці з палітзняволенымі выбралі менавіта сённяшнюю дату, каб ушанаваць памяць актывіста Вітольда Ашурка. Ягоная гібель у шклоўскай калоніі 21 траўня 2021 года сталася першай смерцю палітвязня за кратамі. Сёння праваабаронцам вядома як найменей пра 9 такіх выпадкаў. У турмах працягваюцца і катаванні. Гэта страчанае здароўе, гады без родных, сон пры святле, холад, неякасная ежа, адсутнасць нармальнага лячэння. І жоўтая белька на робе як знак таго, што ты небяспечны. Катаванні і нечалавечае абыходжанне з палітычнымі зняволенымі, якія нон-стоп ідуць сёння ў Беларусі. І пры затрыманні, і пры арэштах, і падчас знаходжання палітзняволеных у турмах. Гэтаму мы таксама надзяляем асаблівую ўвагу і таксама збіраем гэту інфармацыю. Пра тых, хто дагэтуль застаецца ў беларускіх турмах, перадусім гаварылі на 3-м кангрэсе ў пытанні палітзняволеных, што праходзіць у Вільні. Сёлета ў параўнанні з мінулымі гадамі тут больш былых палітвязняў. Яны абмяркоўваюць і свой турэмны досвед, і сілу салідарнасці, і, натуральна, стратэгіі перамоваў і ціску на рэжым. Мы ўсе заўжды разумелі, калі ты ў нармальным стане псіхалагічным, ты разумееш, што ты тавар. І калісьці гэты гандаль павінен быў пачаць. Ён пачаўся, і калі выходзяць людзі на волю, гэта вельмі добра. Але вельмі важна, каб ва ўмовы гэтага гандлю ўключыўся той фактор, што новых закладнікаў не павінна быць. Санкции работают, потому что если бы они не работали, то наши власти не пытались бы эти санкции снять. Промежуточным, скажем так, условием для того, чтобы снимать санкции, должно стать прекращение каких бы то ни было репрессий. Агучваюць на кангрэсе праблемы, з якімі сутыкаюцца былыя палітвязні, побыт, праца, псіхалагічны стан. І гэтая тэма ў любым выпадку яшчэ доўга будзе заставацца ў фокусе ўвагі дымсілаў. Паводле праваабаронцаў, за апошнія 6 гадоў праз палітычны пераслед прайшлі больш як 4,5 тысячы беларусаў. Марыя Сысой, Белсат. Расейцы адпрацавалі ядравыя ўдары з Беларусі. Пра гэта паведаміла Міністэрства абароны Расіі. Сцвярджаецца, што ў палявыя пункты даставілі сапраўдныя боепрыпасы з радыяцыйным змесцівам.
На фоне «Іскандэраў» сёння з'явіўся і Лукашенко. Ракетчыкі імітавалі перад ім стрэл ядравай ракеты, то бок ракета не выйшла з пускавой установкі. Пасля вучэнні працягнуліся разам з Пуціным, які далучыўся праз відэасувязь. Тым часам суседзі Беларусі ўжо адказваюць на гэтыя пагрозы не толькі дыпламатычным шляхам. Зміцер Смак. У мундзіры з тоўстай тканіны, што зусім не адпавядае спякотнаму надвор'ю, Лукашенко на фоне «Іскандэраў». Тэмпература ядравага выбуху яшчэ больш высокая – мільёны градусаў, але да выбуху сёння не дайшло. Это мы наносим удар «Іскандэрам», да? Да, он пошел. Ракетчыкі старанна рабілі імітацыю, але самастойна націснуць на чырвоную кнопку Лукашенко не можа нават тэарэтычна. Организовано это так, что контроль над, собственно, ядерным оружием находится постоянно и без всяких вопросов в руках ядерного государства. В данном случае это Россия. Практически пуски размещенного на территории Республики Беларусь. Здесь находятся генералы российские, с которыми я разговаривал. Они довольны. Паводле словаў экспертаў, беларускім вайскоўцам ядравых боепрыпасаў не даюць нават патрымаць у руках. Невыпадкова ў паведамленні Масквы гаворыцца менавіта пра дастаўку снарадаў. Так калі яны там ёсць, навошта даставляць? Дасталі са схованкі, так бы мовіць, са склада. Адмыслоўцы ААН мяркуюць, што беларускіх вайскоўцаў расейцы насамрэч вучаць выкарыстоўваць ядравую зброю на звычайных ракетах, але сапраўдныя снарады трымаюць падалей. Думаю, по моей оценке, на территории Беларуси ядерного оружия нет. Эти боеприпасы, если они таковые есть, они находятся на территории России. Есть большое хранилище в Брянске. Создается хранилище действительно на территории Беларуси и в Осиповичах. Но я практически уверен в том, что оно стоит пустым. Ніякай стратэгічнай карысці ў тым, што ядравая зброя размешчаная ў Беларусі, няма, кажуць эксперты. Бо прасцей страляць з Расіі, а тут бліжэй да межаў можна і самім трапіць пад агонь. Таму і гучыць версія, што Масква хоча выкарыстаць Беларусь для ядравай атакі, каб у выніку адказ прыляцеў па беларускай тэрыторыі, а не расійскай. Невядома, ці можа Лукашенко адмовіць Расіі в гадзіну Ч, калі, напрыклад, з Масквы будзе загад ужыць зброю. Калі будзе загад, то яго будуць выконваць хутчэй за ўсё расійскія разлікі. Імавернасць ядравай эскалацыі павялічваюць украінскія дроны над Масквою. Ды і на фронце ў расейцаў усё горш. У моманце, калі адбываюцца нейкія паразкі, адбываюцца нейкія рэчы, якія не ідуць згодна з планам, асабліва гэта кранаецца вайны в Украіне, то заўжды з'яўляецца ядзерная тэма. Але ж на рэгулярнае запалохванне суседзі паступова атрымалі ядравы імунітэт. На прэс-канферэнцыі Люблінскага форуму гучаць даволі рэзкія адказы Маскве. Трэба мужна рэагаваць на спробы запалохвання. Гэта мэта польска-французскіх вайсковых вучэнняў, якія беспрэцэдэнтныя. Польскае падтрыманне французскіх ракетаў «Рафаэль» над балтыйскім небам, якія імітавалі ядравыя ракеты. Расія разумее мову сілы, і ад гэтай мовы няма шляху назад. Вынікамі ядравых вучэнняў у Беларусі Лукашенко застаўся задаволены. Паведаміў, што «Іскандэры», цытата, трапілі ў капейку. Але не ўдакладніў, ідзе гаворка пра беларускую манету альбо пра першую мадэль «Жигулі» савецкага аўтапраму. Зміцер Смак, Белсат. І ў працяг тэмы падчас сумесных з Расіяй вайсковых трэнаванняў Лукашенко заявіў, што гатовы прыехаць у Кіеў, каб сустрэцца з прэзідэнтам Украіны і абмеркаваць праблемы беларуска-украінскіх адносінаў. Такім чынам Лукашенко пракаментаваў нядаўнее выказванне Зяленскага пра тое, што расейцы рыхтуюць новую атаку супраць Украіны з тэрыторыі Беларусі. Лукашенко катэгарычна адмовіў магчымасць падобных планаў і заявіў, што Беларусь будзе ўцягнутая ў вайну толькі ў выпадку, калі на яе тэрыторыю здзейсняць агрэсію. Тады, маўляў, будзе абараняцца разам з Расіяй. Другі дзень запар паветраная трывога ў Літве. Небяспеку сёння абвясцілі ва Ўцянскім раёне краіны, што мяжуе з Віцебскай вобласцю Беларусі. Людзей заклікалі прайсці ў сховішча, а ў неба падымалі знішчальнікі НАТО. Прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа на сваёй старонцы ў Фэйсбуку паведаміў, што ў паветранай прасторы краіны выявілі 2 беспілотнікі. Больш чым праз гадзіну трывогу адмянілі. Літоўская армія паведаміла, што знішчальнікі НАТО вярнуліся на базу. А да месца, дзе дрон згубілі радары, скіравалі верталёт вайскова-паветраных сілаў, каб абследаваць тэрыторыю. У Менску заявілі пра парушэнне дзяржаўнай мяжы БПЛА
з тэрыторыі Літвы. Міністэрства замежных справаў заявіла, што яшчэ 17 траўня украінскі беспілотнік «Чайка» знайшлі ў Докшыцкім раёне на Віцебшчыне. Праз гэта МЗС выклікала часовага паверанага Літвы, ды выказала яму рашучы пратэст. Дрон самалётнага тыпу сёння раніцай бачылі над рэчыцай. Неўзабаве ўслед за беспілотнікам паляцеў верталёт. Пра гэта паведаміла выданне «Флагшток», але мадэль апарата ды яго прыналежнасць невядомая. Украіна ўзмацніла меры бяспекі на мяжы з Беларусю і Расіяй. Комплекс дзеянняў, да якога далучыліся сярод іншага падраздзяленні СБУ, ЗСУ і Нацыянальная гвардыя, мае перадухіліць пранікненне непрыяцеля, дыверсіі ды выведную дзейнасць. Дзеля гэтага ў паўночных рэгіёнах сілавікі будуць узмоцнена правяраць грамадзянаў, аглядаць тэрыторыю ды асобныя памяшканні. Комплекс мераў бяспекі рэалізуе паводле пастановы Уладзіміра Зяленскага. Напярэдадні украінскі лідар заявіў, што Расія аналізуе сцэнары наступальных дзеянняў на Чарнігаўска-кіеўскім кірунку з тэрыторыі Беларусі і Бранскай вобласці. Пры гэтым Зеленскі адзначыў, што ў выпадку рэальнай пагрозы Кіеў падрыхтуе адказ для кожнага магчымага варыянту, а групоўкі украінскіх войскаў на поўначы ўзмоцняць. Шлях да змякчэння санкцыяў ляжыць праз Украіну. ЗША падштурхоўваюць Кіеў да паслаблення або нават зняцця абмежаванняў на імпарт калійных угнаенняў з Беларусі, каб такім чынам паўплываць на Еўропу. Пра гэта паведаміла брытанскае інфармацыйнае агенцтва Bloomberg. Ці сапраўды за гэтым стаіць афіцыйны Вашынгтон? У каментары Белсату патлумачыў Рыгор Ніжнікаў з Фінскага інстытуту міжнародных стасункаў. Конечно, размовы такие могут вестись, але одна справа, калі гэта ціск ці такія, я б сказаў, рэкамендацыі ідуць з боку дзярждэпартамента, а іншая, калі гэта так званыя невядома якія перамоўшчыкі з боку Белага дома, якія просто якім абяцаюць вялікія грошы за зняццё санкцый, якія такім чынам пытаюцца знайсці падыход, як гэтыя грошы атрымацца. Таму пакуль я бы не казаў, што ціск акцэнтаваны і вялікі ні на Украіну, ні на Літву, я пакуль гэта не бачу. Шпіёны пад прыкрыццём МЗС. Белпол апублікаваў першую частку маштабнага расследавання пра агентурную сетку спецслужбаў Лукашэнкі ў дзясятках краінаў. Замест дыпламатыі, сачэння за беларусамі за мяжою, супрацьдзеянне дэмакратычным сілам, абыход санкцыяў і шчыльны кантакт з расійскімі сілавікамі. Фрагмент расследавання вашай увазе. По полученным Белпол данным, сотрудники лукашенковских спецслужб под дипломатическим прикрытием делятся на 3 категории. Первая и основная из них – это лица, непосредственно занимающиеся шпионажем, вербовкой агентуры и другими оперативными мероприятиями. Вторая категория – дипломатические курьеры. Их задача – доставка из Беларуси в диппредставительство и обратно документов носителей информации, спецтехники и иного оборудования. Третья категория – это офицеры-шифровальщики. Они оперативной работой вообще не занимаются, а только обеспечивают шифрованную связь между диппредставительствами, МИД, и спецслужбами, естественно. Должности дипломатического прикрытия для сотрудников КГБ и ГРУ созданы как в аппарате Министерства иностранных дел, так и в дипломатических представительствах за рубежом. В аппарате МИД представители спецслужб на постоянной основе сконцентрированы в управлении дипломатической безопасности. Это их вотчина, и об этом в целом известно другим работникам Министерства иностранных дел. Цалкам расследаванне можна паглядзець на YouTube-канале Белпола, а мы вернемся да гэтай тэмы неўзабаве і абмяркуем падрабязней у студыі Белсат з госцем, прадстаўніком ініцыятывы Уладзімірам Жыгарам. Беларускі добраахвотнік і былы палітвязень Ціхан Клюкач, вядомы пад пазыўным «Франц», загінуў ва ўкраіне. Інфармацыю пацвердзілі ягоныя пабрацімы. Апошнімі днямі лёс Ціхана заставаўся невядомым. У сеціве з'яўлялася супярэчлівая інфармацыя пра знікненне без вестак і магчымую смерць. Пра гібель Ціхана Клюкача паведаміў беларускі добраахвотнік Радзівон Батулін. Паводле яго парэшткі байца ўжо ўдалося эвакуяваць, наперадзе працэдура развітання. У 2020 годзе ў Беларусі Ціхана пакаралі годам і 6 месяцамі калоніі за ўдзел у пратэстах. Пасля вызвалення ён выехаў з
з Беларусі і далучыўся да беларускіх добраахвотнікаў ва ўкраіне. Спачатку ваяваў у палку Каліноўскага, пазней у іншых падраздзяленнях. Ціхану Клюкачу было 23 гады. 7 чалавек трапілі ў шпіталь пасля масавага ДТЗ ў Менску. На МКАД сутыкнуліся 5 аўтаў. Паводле папярэдняй інфармацыі справакаваў аварыю цяжкавік. Кіроўца не ўлічыў дарожнай сітуацыі і страціў кантроль над машынаю. У выніку МАЗ сутыкнуўся з легкавіком Nissan, а пасля і з маршруткаю. Пацярпелі і 2 спадарожныя легкавікі. Без каментара. Чарговыя федэрацыі прыслухаліся да рэкамендацыяў выканкаму міжнароднага алімпійскага камітэту цалкам зняць абмежаванні з беларускіх спартоўцаў і вярнуць ім дзяржаўны сцяг і гімн на спаборніцтвах. Сусветная федэрацыя танцавальнага спорту вяртае Беларусь на міжнародную арэну ў паўнавартасным статусе. Таксама Сусветная канфедэрацыя більярднага спорту зняла санкцыі з беларускіх спартоўцаў, якія раней ужываліся на турнірах пад яе эгідаю. Іншыя навіны спорту ўжо зараз. Зборная Беларусі паспяхова стартавала ў новым сезоне Еўралігі па пляжным футболе ў дывізіёне А, матч якога праходзяць у Іспаніі. На старце групавога турніру нашыя пляжнікі разграмілі Турэччыну 10-2, а сёння пад іхны каток трапілі і чэхі. Перамога 8-3. Такім чынам, наша каманда ўжо практычна гарантавала сабе ўдзел у суперфінале, што стартуе 13 верасня ў італьянскім Віярэджо. Зборная Беларусі 4 разы заваёўвала медалі Еўралігі. 8-й тур чэмпіянату краіны па футболе ў найвышэйшай лізе завяршыўся чарговым беларускім класіку. Гэтым разам сустрэча паміж БАТЭ і менскім Дынама адбылася ў Барысаве. Мы играем дома, покажем. Давай, давай, раз, два, три, Сустрэча скончылася са стартавымі нулямі на табло. БАТЭ пасля гэтай нічыёй займае ў турнірнай табліцы толькі 13-й радок. У каждого из вас появляется стержень, это радует. Это всегда было в каждом игроке БАТЭ, поэтому будет характер, будет и победа. Спасибо за игру. Менская «Дынамо» захавала за сабой другую пазіцыю чэмпіянату і адстае на 3 балы ад лідара – клубу МЛ «Віцебск». Астон Вілла ўпершыню за 44 гады заваявала еўрапейскі кубак. Пад кіраўніцтвам Унай Эмеры ў фінале футбольнай лігі Еўропы, які прайшоў у Стамбуле, англійскі клуб разграміў нямецкі Фрайбург 3-0. Першы буйны еўрапейскі трафей, які я бачу ў сваім жыцці, абсалютна ўражвае. Я ў захапленні, шчаслівейшым і не мог бы быць. Марыў пра гэта гадамі, не магу падабраць словаў, але так, гэта фантастыка. Наперад, Віла. Так, я верыла ў гэта, пачувалася вельмі ўпэўнена. Я ведала, што мы пераможам. Быў на гэтай сустрэчы спадкаемца брытанскага трону прынц Уільям, які расплакаўся ад шчасця пасля перамогі сваёй улюблёнай Астон Віллы. А галоўны трэнер каманды Унай Эмеры мае ў сваёй калекцыі ўжо 5 кубкаў Лігі Еўропы. Руслан Ігнатовіч, Павел Алейнікаў, Белсат. У Вільні адкрылася выстава малюнкаў і карцінаў былых палітычных зняволеных і мастакоў, якія падтрымалі пратэсты 2020-го. На экспазіцыі можна пабачыць работы Паўла Севярынца, Андрэя Войніча, Вольгі Якубоўскай ды іншых аўтараў. Арганізатары падкрэсліваюць, што выстава прымеркаваная да Дня салідарнасці з беларускімі палітвязнямі. Гэта галасы людзей, якія прайшлі праз рэпрэсіі. Один мой очень хороший друг, который живет в Каунасе, на тот момент он жил в Каунасе, он узнал, что
Я нахожусь в тюрьме по политическим мотивам. И прислал мне карандаши. Это был первый человек, который прислал мне карандаши. И я начал рисовать. Это выражение моей политической позиции. То есть в стенах тюрем это единственная возможность выражать политическую позицию. Писать стихи и рисовать. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі на старонцы Белсату і ў сацыяльных сетках нашага тэлеканалу. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём з Віталём Бабіным. Вітаю, гаспадарства. Сёння ініцыятыва «Белпол» апублікавала першую серыю свайго расследавання пра шпіёнаў Лукашэнкі, якія працуюць па ўсім свеце. Дзе іх больш за ўсё? Як можна іх распазнаць? А таксама, як айчыннае Міністэрства замежных спраў працуе на КДБ, распавядзе Владзімир Жыгар хутка ўжо ў нашай студыі. Запрашаем. Будуць таксама іншыя тэмы, так што заставайцеся з Белсатам. Студыя Белсат, Анастасія Русецкая, Віталь Бабін. І пачынаем спадарства з традыцыйнага пытання, якое мы для вас сёння падрыхтавалі. Мы пытаемся, як на вашу думку, ці будуць вызваленыя ўсе палітвязні ў Беларусі? І варыянты адказаў: так, абавязкова і хутка, так, але давядзецца доўга чакаць. Не, бо гэта бясконцае кола, і варыянт таксама не ведаю. Ну што ж, і пачнем уласна з гэтага дня салідарнасці з палітзняволенымі. І 5 гадоў менавіта у гэты дзень рэжым Лукашэнкі забіў у турме палітычнага зняволенага Вітольда Ашурка. Акцыі, прысвечаныя гэтай даце, прайшлі ў шэрагу еўрапейскіх гарадоў. Давайте паглядзім разам. У Варшаве праваабаронцы і актывісты сабраліся побач з будынкам прадстаўніцтва Еўракамісіі. Іхная мэта прыцягнуць увагу і палітыкаў, і польскага грамадства да праблемы беларускіх палітвязняў. Паводле падлікаў праваабаронцаў, сёння ў Беларусі налічваецца як найменей 841 палітвязень. Катаванні і нечалавечае абыходжанне з палітычнымі зняволенымі, якія нон-стоп ідуць сёння ў Беларусі. І пры затрыманні, і пры арэштах, і падчас знаходжання палітзняволеных у турмах. Гэтаму мы таксама надзяляем асаблівую ўвагу. А ў Вільні прайшоў 3-й кангрэс па палітзняволеных. У ім бралі ўдзел у тым ліку былыя палітвязні. Агулам, паводле праваабаронцаў, у Беларусі за апошнія 6 гадоў праз палітычны пераслед прайшлі болей за 4,5 тысячы асобаў. Улады таксама своеасаблівым чынам сёння адзначаюць дзень салідарнасці з палітычнымі вязнямі. Ёсць інфармацыя ад праваабаронцаў пра тое, што адбываюцца ператрусы у кватэрах былых палітзняволеных, у тым ліку у сталічнай кватэры праваабаронцы з праваабарончага цэнтру «Вясна» і былога палітвязня Уладзя Лапковіча, які з намі на відэасувязі. Уладзь, вітаем, добрый вечар. Магчыма, у вас ёсць нейкія падрабязнасці вось гэтых ператрусаў, якія ладзяць зараз сілавікі ў Менску? Ну, у мяне няма, на жаль, падрабязнасцяў, таму што ніхто з маіх сваякоў у гэтай кватэры не пражывае, там зараз пражываюць кватаранты. Адзінае, што вядома, тому што следчы датэлефанаваўся да жонкі, якая таксама ўжо амаль 5 гадоў не жыве ў Беларусі, і ёй паведаміла, што ператрус адбываецца па справе ў адносінах да мяне. Это новая крымінальная справа, як ён выказаўся, што Владимир Лапкович пасля освобождения продолжает грешить и ничего не понял, поэтому это новая уголовная справа. Але сутнасць гэтай справы, якія артыкулы ён адмовіўся называць. Таму на дадзены момант я адзінае, што ведаю, што вось у гэтую хвіліну яшчэ працягваецца ператрус у кватэры, дзе мы ўсё ж з сям'ёй пражывалі ў Менску.
Ну, при этом добра вядома ўладам, што вас і іншых палітычных зняволеных пасля вызвалення, ну, фактычна вывезлі сілай ва ўкраіну, так, вы не вярталіся ў Беларусі весь гэты час. І які сэнс тады праводзіць гэтыя ператрусы ў кватэрах, альбо там шукаць былых палітзняволеных, ну, калі і так вядома, ў прынцыпе, сілавым структурам, што яны знаходзяцца па-за межамі Беларусі? Так, з першого погляду это выглядае даволі абсурдна, але я перакананы, што гэта шлях па запалохванню. Па запалохванню грамадзянскай супольнасці, грамадскіх актывістаў, дзеячоў, палітычных суб'ектаў, якія з'ехалі за межу, бо сёння ператрус адбываецца не толькі ў мяне. І гэта для таго, каб вось гэта атмасфера страху, атмасфера запалохвання, яна працягвалася. Дзеля гэтага вся гэтая машына і працуе. Бо ім вельмі важна не толькі пакараць тых людзей, якія выказалі свой супраціў гэтаму рэжыму, але у тым ліку і запалохваць увесь час усё грамадства, каб, скажем так, наш лёс был таксама навукай усім людзям. І нават ад'езд, эміграцыя, выдварэнне з краіны выглядала як працяг такого пакарання. Бо гэта, безумоўна, таксама і форма нашего далейшего пакарання і далейшых рэпрэсій у дачыненні да нас, тых палітвязняў, якія былі выдварены з краіны. Спадар Уладзь, такая сітуацыя, як з якой вы цяпер сутыкнуліся, калі прыходзяць па месцы, дзе жылі раней беларусы ў сваёй краіне, а цяпер знаходзяцца за мяжой, і прыходзяць сілавікі да родных альбо да людзей, якія здымаюць кватэру, альбо, магчыма, проста пражываюць знаёмыя. Розныя сітуацыі бываюць, тым не менш, менавіта ад гэтых сілавікоў даведваюцца людзі, якія знаходзяцца за мяжой, што супраць іх крымінальная справа. Ніякіх афіцыйных паведамленняў пры гэтым людзі не атрымліваюць. У вашым выпадку як будзе з гэтым адбывацца? Ці будзеце вы дамагацца нейкай афіцыйнай інфармацыі? І агулам, што б вы параілі ў такой сітуацыі рабіць беларусам, якія сутыкнуліся з падобным, знаходзячыся за мяжой? Ну, па-першае, конечно, трэба да ўсяго ставіцца спакойна, бо я таксама, я ж нават я з маім досведам, з досведам пераследу, адбывання пакарання, але зараз, калі да мяне дайшла да гэтай навіны, адчуў такі халадок, такое адчуванне небяспекі. Хоць я знаходзішся па-за межамі Беларусі, але і у таком, ну, спакоі, бяспецы, пад аховай дэмакратычных урадаў, але ўсё роўна адчуваецца вось гэты вось такое маленькі, нават не дыскамфорт, а такі страх за свой лёс. Тут галоўнае не баяцца, не паддавацца гэтаму пачуццю, быць вельмі спакойным і разумець, што па вялікім рахунку нічога не мае большего значэння, чым свабода. Таму, калі ты ўжо знаходзішся ў бяспецы, то трэба быць спакойным і максімальна не вступаць в контакт, калі яны спрабуюць датэлефанавацца, і не перажываць. Скажыце, а ці ёсць сэнс увогуле там праз адвакатаў, праз нейкія, ну, юрыдычныя механізмы дазнавацца сутнасць гэтых справаў, калі вы знаходзіцеся за мяжой, ну, для сябе там, не ведаю, альбо для таго, каб давесці сваю невінаватасць, альбо проста зафіксаваць сам факт гэтага пераследу? Калі ёсць такая магчымасць, то так, але нават адвакатам гэтую справу фактычна не кажуць. Вельмі часта немагчыма заключыць дамову з адвакатам, калі ты за мяжой. Але калі ёсць сваякі, якія засталіся ў Беларусі, якія гатовы гэта, то, конечно, можна паспрабаваць даведацца штосьці праз адваката, але, ну, мне падаецца тое, што сітуацыя абсолютна зразумелая, это просто працяг вось гэтага шэрагу пераследу. Калі шчыра сказаць, ну, мне асабіста і не мае вялікага значэння за што, бо я разумею, што я раблю, і мне за гэта абсалютна там не сорамна, я не адчуваю сябе ні в чым вінаватым, а наадварот вельмі важна зараз яшчэ і далей яшчэ больш працаваць, таму што трэба рабіць все магчымае, каб тыя людзі, якія зараз знаходзяцца за кратамі, таксама як мага хутчэй выйшлі на волю. Так, акурат пра вызваленне, наступнае вызваленне магчымае палітвязняў. Пытанне такое, калі мы бачым людзей, якія вызваліліся ў межах перамоваў амерыканцаў з Менскам, і мы маем сітуацыю, што вызваленыя
ізноў перажываюць ціск, як вось сёння мы даведваемся пра ператрус у вашай кватэры. Ці якім чынам, на вашу думку, гэта можа паўплываць агулам на гэты працэс? То есть, з аднаго боку, калі яны вызвалілі, то яны хацелі паказаць, што яны робяць нейкія паслабленні, ідуць на угоду, магчыма, з амерыканцамі, а тут атрымліваецца, што яны робяць насуперак ізноў вяртаючыся да свайго. Тут вельмі важна, каб у гэтым перамованым трэку таксама гучала не толькі пытанне вызвалення палітычных вязняў, але і спынення рэпрэсіяў у дачыненні да тых людзей, якія знаходзяцца на волі, каб колькасць новых палітычных вязняў не з'яўлялася. І таксама, каб вось гэты трансгранічныя рэпрэсіі, трансгранічны пераслед таксама быў спынены. Таму я вельмі спадзяюся, што вось такія факты, як мой, як дзесяткі фактаў за сённяшні дзень з іншымі актывістамі, грамадскімі дзеячамі, каб ён стаў таксама фактам таго, каб працягваўся, каб у межах гэтых перамоў гучала абавязковае і патрабаванне да беларускага рэжыма з боку амерыканскага ўрада, з боку еўрапейскага звяза, і калі яны праводзяць такія перамовы, каб вось гэты трансгранічныя рэпрэсіі таксама былі адменены, каб беларускі рэжым адмовіўся ад такіх абсалютна заганных практыкаў. Сёння ў Вільні адбываўся акурат кангрэс па палітвязням, і на ім кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Ціхановская звярнулася да беларусаў з нагодай Дня салідарнасці з палітвязнямі. Яна звярнула ўвагу, што сёння ў Беларусі болей за 800 асобаў прызнаныя палітычнымі зняволенымі, і пры гэтым сапраўдная лічба можа быць яшчэ большай. Давайте паслухаем, вернемся да нашай размовы. Бо ёсць людзі, пра якіх мы не ведаем. Ёсць сем'і, якія баяцца гаварыць. Ёсць справы, якія не трапляюць у навіны. Але палітвязні – гэта людзі з імёнамі, сем'ямі, лёсам і марамі. Людзі, якіх пакаралі па адвольных абвінавачаннях за каментар ці данат, за фота, за маўклівую нязгоду. Але выйсці з турмы яшчэ не значыць сапраўды выйсці на свабоду. Многія жывуць пад наглядам, з шматлікімі забаронамі. Многіх прымусова вывезлі за мяжу і пакінулі без дакументаў. Турма скончылася, пераслед не. І ім патрэбна падтрымка і наша ўвага не менш, чым тым, хто яшчэ за кратамі. У Беларусі не павінна быць ніводнага палітвязня. Спадарулаць, акурат мы ведаем сітуацыі, калі людзі пасля зняволення, ўжо выйшаўшы на свабоду, спрабавалі застацца в Беларусі, ім перашкаджалі, фактычна не давалі нармальна ні працаўладкавацца, ні адкрыць рахункі ў банку. На сёння што вам вядома, што вядома праваабаронцам, як сітуацыя выглядае цяпер? Яна выглядае, на жаль, вельмі сумна, і мы ведаем, што дачыненні да тых палітычных вязняў, якія выйшлі на волю, працягваюцца такія формы ціску, яны все знаходзяцца пад наглядам, некаторыя з іх знаходзяцца пад прафілактычным наглядам, ён больш жорсткі, і ёсць вялікія абмежаванні да тых, хто знаходзіцца ў спісах так званых тэрарыстаў, да адкрыцця рахункаў, набыццё мабільнай сувязі. Таму, на жаль, людзі хоць і атрымалі нейкую палёгку, атрымалі свабоду, выйшлі з месцаў несвабоды, дзе, на жаль, вельмі жахлівыя умовы, але працягваецца вось такі вось ціск і пагрозы. І мы ведаем выпадкі, калі людзі і нават пасля вызвалення зноўку трапляюць пад новы крымінальны пераслед. Таму, на жаль, рэжым абсалютна не спыняецца кожны дзень у сваіх рэпрэсіях. Спадар Уладзь, хацеў бы вярнуцца вось да тэмы гэтага кангрэсу, які адбыўся ў Вільні. Вы таксама там прысутнічалі, выступалі, і ведаем, што там адбывалася ў тым ліку дыскусія пра тое, ці нашыя вязні сумлення з'яўляюцца таварам у руках рэжыму Лукашэнкі. Пасля вызвалення 19 сакавіка наша журналістка Кацярына Андрэева дала некалькі розных інтэрв'ю, у тым ліку заявіўшы, што так, палітвязні, маўляў, з'яўляюцца разменнай
монетай, таварам, за які ў прынцыпе рэжым выкупае сабе адмену гэтых санкцыяў. Як вы асабіста ставіцеся вось да гэтага пытання? Ці вы сябе адчуваеце таварам у руках рэжыма Лукашэнкі, за які ўласна Лукашенко намагаецца вось заключыць гэтую угоду са Злучанымі Штатамі? Рэжым нас дакладна разглядае як сваім актывам, сваім таварам. Ён намі гандлюе ў гэтых перамовах, мы гэта бачым. Гэта было бачна ў справе Андрэя Пашчобута, калі рэжым спрабаваў хоць штосьці выгандляваць у польскага боку для таго, каб ён быў вызвалены. Гэта бачна і па тым, што наше вызваленне заўсёды звязанае з нейкімі эканамічнымі выгодамі для рэжыма, а менавіта зняццём Злучанымі Штатамі Амерыкі санкцый. Але гэта не так важна. Важна, што людзі выходзяць. Я вельмі вітаю той трэк, які праводзіць амерыканская адміністрацыя па вызваленні людзей. Вельмі спадзяюся, што ў хуткім часе зноўку адновіцца гэтая працэдура і людзі будуць выходзіць на волю. Але не трэба забывацца аб тым, што менавіта наяўнасць санкцыяў і стварыла перадумовы для таго, каб мы былі вызвалены. Вельмі важна, каб гэты гандаль быў спынены. А ён можа быць толькі спынены тады, калі кошт нейкіх зменаў беларускага рэжыму практыкі будзе дастаткова высокі. То бок, умоўна кажучы, калі казаць пра адмену санкцый, то трэба гэта звязваць абавязкова з адмовай ад увогуле рэпрэсіўных практык, якія склаліся ў Беларусі. І гэта павінна быць абавязковай умовай, таму што калі проста вызваляць так на людзей, то гэта будзе такі працэс бясконцавага гандлю, які трэба абавязкова спыніць. А спыніць яго, яшчэ раз паўтаруся, можна толькі тады, калі мы будзем толькі палітычныя вязні, іх вызвалення будзе толькі перадумовай нейкіх эканамічных палёгкаў для рэжыма, а умовамі будзе менавіта адмова ад таго, каб з'яўляліся новыя палітычныя вязні. Вось акурат мы сёння ў нашых гледачоў пытаемся, ці будуць вызваленыя ўсе палітвязні ў Беларусі. І самы папулярны адказ, 41% тых, хто прагаласаваў, адказалі не, бо гэта бясконцае кола. І сапраўды, нават калі вы кажаце, што гандаль мае быць спынены, ці не можа быць так, што у нейкі момант эканамічныя палёгкі рэжым атрымаў, нібыта гандаль спынены, але, напрыклад, прайшоў месяц і зноў ёсць патрэба ў рэжыма штосьці выгандляваць, і зноў 100 чалавек новых за кратамі. Вы бачыце выйсце сапраўднае з гэтай сітуацыі? Цяжкае пытанне. Я ведаю, і мы все з вами добра ведаем, што рэжым у Беларусі кіруецца ручным кіраваннем. І любая, там, скажем, інструкцыя, там, любая загад з боку Лукашенка ці там іншых асобаў, тым спыніць альбо павялічыць рэпрэсіі, ён выконваецца. Таму, калі кошт гэтых рэпрэсіяў будзе, новых рэпрэсіяў будзе большы, чым тыя выгоды, якія ён атрымлівае, я спадзяюся, што на пэўны час, это может быть год, 2-3 до наступного обострения политической ситуации Украины, але рэпрэсіі будуць спынены. Вельмі важна, каб людзі не траплялі ў гэтыя абсалютна жахлівыя умовы, якія склаліся ў беларускіх турмах. І для гэтага трэба весці абсалютна крытычны дыялог з беларускім рэжымам, а не проста гандаль людзей в абмен на санкцыі. Сапраўды так, варта рэальна ацэньваць сітуацыю. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Гаспадарства, нагадаем, што Уладзі Лапковіч, праваабаронца з праваабарончага цэнтру «Вясна», быў з намі на відэасувязі. Ну а мы пераходзім да наступнай тэмы. Аб'яднанне «Белпол» выпусціла новае расследаванне. Гэтым разам у фокус яго ўвагі трапіла сетка лукашэнкаўскіх шпіёнаў, якія дзеюць пад дыпламатычным прыкрыццём у дзясятках краінаў свету. Як спецслужбы пранікаюць у Міністэрства замежных спраў Беларусі, у якіх краінах працуюць прадстаўнікі КДБ і ГРУ, ды шмат іншага, прапануем вашай увазе фрагмент гэтага расследавання аб агентах спецслужбаў рэжыму за мяжою.
Основными задачами лукашенковских шпионов за границей являются следующие. Первое. Легализация преступника Лукашенко в качестве якобы законного президента Республики Беларусь. Для этого используется и пропаганда, и дезинформация, и подкуп иностранных лоббистов. Вторая задача – это содействие обходу международных санкций, введенных в отношении режима из-за политических репрессий и соучастия в российской агрессии против Украины. Третье. Сбор информации о деятельности белорусской оппозиции. Внедрение в ряды демократических сил, дискредитация их представителей, выманивание противников Лукашенко на территорию Беларуси в целях их уголовного преследования. И одной из главных задач является проведение различных оперативных мероприятий по заданию российских спецслужб, либо в их интересах. Особенно по украинскому, польскому, литовскому и латвийскому направлениям. Должности дипломатического прикрытия для сотрудников КГБ и ГРУ созданы как в аппарате Министерства иностранных дел, так и в дипломатических представительствах за рубежом. В аппарате МИД представители спецслужб на постоянной основе сконцентрированы в управлении дипломатической безопасности. Это их вотчина, и об этом в целом известно другим работникам Министерства иностранных дел. Прадстаўнік ініцыятывы «Белпол» Владимир Жигар з намі на відэасувязі. Добрый вечер, Владимир. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну і раней як бы было вядома, што пры Міністэрстве замежных справаў працуюць вось КДБшныя такія дыпламаты. Але што новага вы змаглі распавесці ў вашым расследаванні, назваўшы канкрэтныя, напэўна, прозвішчы канкрэтных людзей? Безусловно, в этом есть самый главный смысл, наверное, этого расследования. Мы называем фамилии этих людей, мы говорим о том, что где они работали, и в настоящее время есть те сотрудники, которые, можно сказать, передислоцированы, они находятся в других странах, и плюс для наших партнеров это очень важная информация, потому что можно смотреть, кто был до этих людей, куда эти люди дальше пошли. Возможно, у государственных органов тех или иных стран есть определенные оперативные материалы, потому что они, например, тоже вели работу по этим людям. Поэтому мы фактически это только первый фильм, первый такой большой материал, будет еще несколько, где мы будем рассказывать еще о этой ситуации, о этих шпионах, этих разведчиках, мы будем рассказывать о том, как это работает, и показывать будем все новые и новые лица и называть все новые и новые фамилии. Вы кажаце пра тое, што на сёння вы назвалі прозвішчы, гэта толькі пачатак, будуць гучаць і наступныя. Гэта важная інфармацыя для вашых партнёраў, але паўстае таксама пытанне. Вы даведаліся, але ж людзі, якія трапляюць у дыпламатычнае прадстаўніцтва, яны таксама праходзяць праверку. І атрымліваецца, што краіны, куды трапілі гэтыя шпіёны, якіх вы выкралі, тыя краіны неправільна іх праверылі, не змаглі дазнацца? Горш працавалі? Ну, в какой-то мере да, но вы должны понимать, что люди в европейских странах, они стараются доверять, потому что есть условный военный атташе, есть его группа людей, они получают аккредитацию в Министерстве обороны, и они фактически являются военными представителями Республики Беларусь в той или иной стране, а все остальные люди — это дипломаты. И ту информацию, которую подает режим Лукашенко по поводу этих дипломатов, а та информация, в общем-то, и проверяется. Потому что, как вы видели, очень многие из этих людей имеют паспорта прикрытия, то есть абсолютно другие фамилии, имена, отчества, даты рождения. И ту, которую информацию, в общем, передавал режим Лукашенко, ту информацию и западные службы проверяли. И фактически здесь идет, мы показываем таким образом тотальный обман, который делает режим Лукашенко. И то, что мы опубличиваем этих людей, это очень важно. Тем более, что, повторюсь, многие из этих людей где-то находятся. Многие могут находиться в Европе, либо кого-то думали туда отправить. Но сейчас этим планом режима не суждено сбыться. Владимир, а в якіх краінах їх найбольш і навошта яны, напрыклад, патрэбныя ў Азіі, нават у сяброўскіх краінах для Беларусі? Если говорить про, очень большое количество этих людей находится на территории России, потому что прекрасно режим Лукашенко осознает, кто есть для режима Лукашенко Россия, поэтому этих людей туда направляли. Достаточно внушительное количество, в общем-то, в целом на территории Европейского Союза.
они покрывались этим всем. Человек находится, например, там, в какой-то одной стране, но при этом он может покрывать и другие страны. То есть именно через таких людей, которых никто не знал, которые представлялись как исключительно дипломаты, и проводились различного рода именно скрытые операции, скрытый сбор информации. И Европейский Союз, конечно, надо рассматривать, в общем-то, в целом, и там концентрация такого рода людей намного больше, чем в других странах, либо в других регионах. Калі вось мы кажам пра поспехі гэтых дыпламатаў, скажем так, на ніве адбелівання беларускага рэжыму, не вельмі, мне падаецца, гэта ў іх атрымоўваецца. Разам з тым ёсць асобныя поспехі на ніве, не ведаю, там выведвання нейкай інфармацыі сярод дэмакратычных сілаў. Там ці сям з'яўляецца такая інфармацыя, што вось былі агенты, што яны штосьці дазнаваліся. Але на ваш погляд, гэтыя людзі здольныя праводзяць нейкія спецыяльныя, вельмі сур'ёзныя аперацыі, нават калі мы кажам пра аперацыі ў супрацы з ГРУ? В принципе, конечно, эти люди могут проводить различного рода операции именно в тесном сотрудничестве с Россией. И не надо недооценивать их. И переоценивать, безусловно, тоже не стоит. Например, один из фигурантов, о котором мы рассказываем в этом материале, по какой-то странном таком совпадении, скажем так, находился в Чехии. В Чехии он уже сейчас не находится. Об этом, в общем-то, если не ошибаюсь, год назад писали многие белорусские демократические СМИ о том, что была вскрыта целая такая подпольная ячейка, руководителем которой являлся представитель спецслужб Беларуси. Он был выслан из Чехии. И в их задачу входит и сбор информации о том, как доставляется, например, вооружение в Украину, кто за что отвечает, сбор какой-то секретной информации, в принципе, на документальных носителях, имею в виду. Безусловно, попытка вербовка людей среди демократических сил. И еще, естественно, ряд различного рода задач, которые они должны выполнять. Якіх наступстваў вы чакаеце пасля з'яўлення, апублічвання гэтай інфармацыі? Ці могуць быць, на вашу думку, пэўныя змены ў дыпламатычных стасунках паміж некаторымі краінамі, ці, магчыма, афіцыйныя заявы з боку іншых краінаў датычна Беларусі? В Чехии такие уже изменения произошли. А дальше посмотрим. Всякое может случиться. Калі мы вяртаемся да супрацы з расійскімі спецслужбамі, беларускіх спецслужбаў, наколькі яны, на ваш погляд, залежныя ад ГРУ, наколькі яны заангажаваныя працаваць на Расію і весці часамі двойную гульню? Смотрите, надо сейчас рассматривать спецслужбы Беларуси и России как, в общем-то, единое целое. Они выполняют единую задачу. Если мы говорим про какую-то разведывательную деятельность на территории Европейского Союза. И если есть необходимость российских спецслужб использовать своих так называемых белорусских коллег, они, безусловно, будут их использовать. Если есть какие-то наработки у белорусов, они, естественно, поделятся этими наработками с Россией. Потому что сейчас спецслужбы России и Беларуси — это единое целое, и в целом мы видим, как режим Лукашенко и режим Путина работают вместе, кооперируются по многим направлениям. И спецслужбы тут не могут быть исключением. Наколькі вялікую небяспеку яны могуць уяўляць для краінаў заходняй Еўропы, у тым ліку для суседзяў Беларусі, для Польшчы, Літвы, улічваючы, што фактычна кожныя летнія 3 месяцы выяўляюцца нейкія беларускія агенты, аб'яўляюцца дыпламаты беларускія персонамі нон-грата, як на прыкладзе Чэхіі вы заўважылі? Безусловно, они представляют угрозу, и государственным органам стран Европейского Союза необходимо знать, кто находится на их территории, и они, безусловно, уже про это знают. Нужно вести оперативное, скажем так, мероприятие в отношении тех людей, смотреть, с кем эти люди контактируют в этих странах, потому что, не бывает такого, чтобы эти люди просто присылались в ту или иную страну, и они спокойно сидели и не пытались там, даже если смотреть на это с точки зрения продвижения условно этого русского мира, то есть поиск
подкуп каких-то политиков, подкуп каких-то СМИ, то есть работа в интересах России ведется в том числе через этих людей. Поэтому за ними нужен, конечно же, контроль, и при выявлении, при установлении факта такой деятельности их должны признавать персонами нон-грата и отправлять назад в Беларусь, либо, если это идет речь о русских, то в Россию. Спадар Владимир, падчас вашага расследавання ці тыя вынікі, якія вы атрымалі, былі для вас чаканыя, ці ўсё ж такі вас штосьці здзівіла? В плане? Не понял немножко. В плане того, что вы выкрываете сетку, и вы мелі свядомасць, што яна будзе менавіта ў такім памеры, альбо для вас штосьці было нечаканым у тым, што ўдалося даведацца? Нет, в принципе, мы ожидали, что будет картина примерно такая. Мы, как я уже сказал, это только первый материал, еще будет несколько материалов, посвященных этой теме. И даже в этих материалах мы все равно не расскажем всего, что нужно рассказать. Даже этот материал, он более 1 часа, это достаточно специфическая информация, которая может не заинтересовать большой такой широкий круг лиц. Это очень такая узконаправленная информация. И даже если потом мы суммируем все наши материалы, которые будут, все равно это будет не все, что мы можем рассказать о работе белорусских спецслужб. Поверьте, там есть о чем рассказать. Калі все-таки браць па задушкамі таго, што беларускія спецслужбы актыўна працуюць у краінах заходняй Еўропы, ды па ўсім свеце, як вынікае з вашага расследавання, як эфектыўна, в прынцыпе, заходнія спецслужбы могуць выкрываць такіх людзей, ведаючы, што на прыкладзе тых жа работнікаў дыпламатычных прадстаўніцтваў, так, сакратароў там, альбо адказных за камунікацыю з медыямі, альбо адказных за турызм, так, вядома, найбольшая колькасць вось гэтых людзей, якія працуюць у мэтах спецслужбаў Беларусі. Ну, смотрите, в первую очередь необходимо серьезно вообще подходить к этому вопросу. Потому что мы неоднократно, например, рассказывали о том, что различного рода предприятия под ширмой там, условной белорусской торгово-промышленной палаты посещают страны Европейского Союза. Мы обращались в свое время с этим вопросом к Координационному совету и действовали самостоятельно, потому что важно знать, кто приезжает из Беларуси. Важно знать не только нам, но и той стране, которая принимает эту делегацию, принимает этих людей. Потому что среди обычных, там, условно, представителей, настоящих представителей тех или иных предприятий либо белорусского бизнеса могут быть в том числе и такие люди. Благодаря той базе данных, которой обладает Белпол, благодаря той системе распознавания лиц, которой мы обладаем, мы можем устанавливать тех или иных людей, едут ли они по легендированным документам, то есть паспортам прикрытия, едут ли они по настоящим своим паспортам и какое действительно они имеют отношение к тому или иному предприятию, может они на самом деле являются просто сотрудниками там, ГРУ либо КГБ Беларуси. Поэтому здесь очень важно, чтобы эта информация максимально широко расходилась, чтобы те страны, которые заинтересованы в получении такой информации, обращались к белорусским демократическим силам. Эту работу необходимо проводить системно, потому что это не только наша безопасность, безопасность белорусов, которые находятся в эмиграции, но это и безопасность тех стран, которые, в общем, входят в сферу интересов режима Лукашенко и режима Путина, и куда приезжают такого рода люди. Владимир, гэтыя людзі здольныя, ну, мы ўжо задавалі вам пытанне пра правядзенне нейкіх паспяховых аперацый, ці яны здольныя на палітычныя забойствы, ці яны здольныя на выкраданне палітычных лідараў палітычнай апазіцыі, напрыклад, і прывоз іх у Беларусь, як ужо неаднаразова гучалі такія пагрозы на адрес Паўла Латушкі, Светланы Тихановскай ды іншых. Смотрите, скорее нет, чем да, потому что мы сейчас говорим действительно о штатных сотрудниках. Но именно такого рода люди могут организовывать такие действия на территории стран Европейского Союза. Понятно, это я сейчас говорю в теории, но в целом они сами никого не будут там захватывать и вывозить. Но найти исполнителей на такое преступление они вполне способны. Але взять, прывесці, не ведаю, навічок, як это рабілася ў выпадку са скрыпалямі у Вялікай Брытаніі, у Солсбері. Это былі супрацоўнікі ГРУ, якія арганізоўвалі гэтыя аперацыі?
Ну, да, конечно же, да, но нужно понимать, что все-таки уровень белорусских спецслужб будет ниже, чем уровень российских спецслужб. И все же там должны быть более такие, ну, более подкованные люди по данному направлению. Хотя в теории, безусловно, если им поступит приказ, если будет проведена соответствующая подготовка, эти люди могут совершать любого рода действия в интересах режима Лукашенко. Калі мы кажам пра выкраданне ці забойства, што Віталь пытаецца, то вы кажаце хутчэй не, чым так. Але калі мы кажам пра небяспеку агулам беларусам, якія знаходзяцца за мяжой, а это сотні тысяч, калі не мільёнамі можна лічыць, то на вашу думку, на што варта чалавеку звярнуць увагу, акрамя таго, што былі сітуацыі, што беларусы пазбягалі адмыслова звяртацца ў беларускую амбасаду, бо ведалі, што там будзе небяспечна. Ці сыходзячы з вашага расследавання, вы б сказалі, на што яшчэ варта звярнуць увагу? Сыходзячы са сваёй бяспекі, так? Ну, это уже говорилось неоднократно, не существует никакого единого механизма, который вот необходимо или подхода, который ты исполняешь, и у тебя все хорошо, и у тебя нет никаких проблем. Не надо, конечно, паниковать, не надо быть но при этом нужно быть внимательным в том числе. Наши люди очень часто допускают такие банальные ошибки, когда они выкладывают какие-то фото, что они находятся на отдыхе там, или они выкладывают какие-то фото возле своего места жительства. Это не надо делать. Это, безусловно, то есть сами люди должны фильтровать то, что они выкладывают, то, что они делают, где они находятся, потому что в любом случае система она никогда никого не прощает, она всегда ищет возможности кого-нибудь действительно, как мы говорим, в общем-то, в расследовании, привести в Беларусь, скажем, в данном случае мы больше говорим о том, чтобы убедить человека вернуться в Беларусь. Но должна быть собственная такая гигиена с точки зрения безопасности. Нужно понимать, что если какой-то неизвестный человек пытается с тобой пообщаться, пытается узнать какую-то достаточно сенситивную информацию, то не надо рассказывать все, не надо приглашать его к себе домой. Нужно человека немножечко, проверить хотя бы времени. Но, как я уже сказал в самом начале, нет какого-то единого алгоритма, который ты используешь, и ты становишься абсолютно безопасным. Владимир, дзякуй вялікі за гэтую размову і за вашу працу. Владимир Жыгар, ініцыятыва Белпол, быў з намі на відэасувязі. Ну а цяпер пра жыццё рэгіёна ў нашай сталай рубрыцы, якую мы рыхтуем разам з рэдакцыяй БГ-медыа. Чырвоная стужка, артысты раённага дому культуры, чыноўнікі, нічога незвычайнага, проста ў вёсцы Шупені Круглянскага раёну на беразе Цяцерынскага вадасховішча адкрывалі пляж пад назвай «Водная жамчужына». Славілі мясцовага кіраўніка. Особую благодарность в этой связи хочется высказать лично председателю районного исполнительного комитета Багелю Ивану Александровичу, который выделил деньги для создания этого пляжа, который делает все возможное, переживает душой, чтобы наша Кругляншчына становилась все краше и краше. Раённая газета «Сельскае жыццё» падрабязна пералічыла заслугі людзей, якія дапамагалі парадкаваць тэрыторыю. Выраўноўвалі пясок, ставілі лежакі, арэлі і раздзявальні. За ўнёсак у добраўпарадкаванні раёну чыноўнікі нават уручылі падзякі. Пры гэтым самога пляжу ў кадры было не надта шмат. Значна больш чыноўнікаў, сцэны, выступаў і масавых гулянняў. Менавіта гэта і стала падставаю для іранічных водгукаў у інтэрнэце. На дадатак каментатары наракаюць, што актуальней для раёну было б збудаваць не пляж, а грамадскую лазню. І яшчэ адзін пляж. Гомельскі блогер прагуляўся ў ваколіцах шведскай горкі. Ён быў у шоку ад таго, што ўсе сметніцы забітыя смеццем, а частка валяецца побач з імі. На ягоную думку, буйное смецце можна было б выкінуць у вялікія кантэйнеры, размешчаныя побач. Пожрали как свиньи, набухались и кинули вот так. Жесть просто, ребята, вы вообще невоспитанные, нехорошие люди.
На дадатак у кабінцы для пераадзявання мужчына пабачыў непрыемны сюрпрыз. Нехта справіў там вялікую патрэбу. Пры гэтым біятуалет на пляжы ёсць. Меркаванні ў каментарах пад відэа падзяліліся. Хтосьці наракае на гомельцаў, якія пакідаюць непрыбранае смецце, хтосьці вінаваціць камунальнікаў, якія не спраўляюцца са сваёй працай. Ролік у тыктоку заўважыла тэлерадыёкампанія «Гомель» і зняла свой сюжэт. Там прычынаю беспарадку называюць вялікі наплыў людзей на пляжы, ды заклікаюць тых прыбіраць пасля сябе. Пляж жа, маўляў, камунальнікі даглядаюць паводле адпаведнага графіку. У Маладзечні падчас рамонту даху дождж затапіў кватэры, жыхары шукаюць справядлівасці, будаўнікі наракаюць на надвор'е. Жыхар мясцовы паказаў, як ягоную кватэру затапіла дажджавой вадой. Ён вінаваціць будаўнікоў у нядбайнасці. Город Молодечный. Поливает как прекрасно. Пенсионерки, как вот жить можно в этом флаг? Говорят, ничего страшного. Польет. Что с того? Что с того? Какая ванночка тут прекрасная. Ой, великолепно. Говорят, белизну купить, отмойте. Бывает же, подумаешь. Гаворка пра дом нумар 9 на вуліцы Віленская, дзе зараз праходзіць капітальны рамонт. Падчас дажджоў вада патрапіла ў кватэры на апошнім паверсе. На апублікаваных кадрах бачна, як са столі цячэ вада, намакаюць сцены і падлога, а асвятляльных прыбораў літаральна капае. Паводле словаў жыхара дому, праблемы працягваюцца ўжо каля тыдня. У каментарах беларусы пачалі дзяліцца падобнымі гісторыямі і раяць, як дабівацца кампенсацыі шкоды. Тым часам падрадная арганізацыя сцвярджае, што прычынай працёку сталі моцны вецер і ліўні, а пашкоджанні абяцаюць ліквідаваць. На гэтым завяршаем наш эфір. Дзякуем за вашу увагу. Для вас працавалі сёння Анастасія Русецкая, Віталь Бабін, і зычым добрага вечара. Пакуль.